Прывітанне, даражэнькія. Я, як сталы праект, все ж вырашыў пачаць чытаць жыццё раззброенага чалавека. Гэта ўжо выйдзе як другая частка. Першая была ў выглядзе стрыма. Я яе дадам пасыланне на яе в апісанні і зраблю новы плейліст крыху пазней. Астатнія рэчы, пра якія я гаварыў, таксама рабіць буду, але, мабыць, пазней. Не забывайце ставіць падабайкі, аставляць будзе-якія каменты і расшарвайце гэта відэа, каб яно набыло папулярнасці, таксама як каханак Вялікай Мядзведзіцы, щоб было не горш, тым больш, што аўтар той самы. І гэта кніга, як па мне, нават лепш за каханка Вялікай Мядзведзіцы. Не магу змірыцца з тым, што ўжо цывільны. У войску я быў неабходнай і патрэбнай адзінкай, як звяно ланцуга, як рэйка чыгункі. Пасля дэмабілізацыі я стаў нічым, нікчэмным чалавечым лахманом, што замінае мінакам. Нашу ў грудзях бунт, уражвае мяне ўсё вакол. Неахайныя цывільныя, безладны рух на вуліцах, паўсюдная нервовасць. Часам зрок спачне на постаці вайскоўца, назіраю за ім з зацікаўленнем. Ён блізкі мне, хаця падзяляе нас прорва. Бо я цяпер сярод цывільных. Некалькі разоў здараліся са мною памылкі. Аддаваў чэсць старшым афіцэрам. Цяжка ад гэтага адвыкнуць. Пры кожным такім спатканні аўтаматычна выпростваюся, выпінаю грудзі і раптоўна прыпамінаю сабе найгоршае. Я звольнены з войска. Мая галава апускаецца, упіхваю рукі ў кішэні і валакуся далей нядбалым цывільным крокам. Нідзе ані следу арганізацыі, салідарнасці ці нават людскасці. Учора ўвечары я ішоў вуліцаю, дастаў апошнюю папяросу, звярнуўся да нейкага акуратна апранутага цывільнага, які курыў папяросу. «Агеньчыкам не падзеліцеся?» Зрыкнуў на мяне злымі вачыма і буркнуў. «У краме ёсць запалкі». Папрасіў агнём у нейкага кепска апранутага падлетка, які ішоў са стосам газет пад пахаю. Да прыстойна ўбраных людзей не варта звяртацца, лёгка патрапіць на быдла. Са здзіўленнем заўважыў, што паўсюль вакол адбываецца неспыннае змаганне. Тут гора, як на фронце. Тут нават параненых не лечаць, але пакідаюць на волю лёсу. Я ваяваў, не магу карыстацца любою зброяй. Я малады, здаровы, дужы. Не ўхіляўся ў ворага, але гэта там, дзе гралі кулямёты. А тут з кім змагацца? Дзе мой вораг? Калі пасля я лепей агледзеўся навокал, то зразумеў прыкрую для мяне рэч. Ваяваць тут могуць не тыя, хто дужа і добра валодае зброяй, але тыя, хто мае грошы. На фронте ваююць узброеныя жаўнеры. Тут усе, нават цалкам бяззбройныя з добраўзброенымі. На фронте боевые операции распрацоўваюць штабы, тутака биржы. На фронте войной кіруюць генералы, тут спекулянты. Всовываю руку ў пустую кішэню, абмацваю праз тканіну рубец на сцягне, маю яшчэ 3 шрамы, гэта мой капітал. Зразумеў, што не магу змагацца, што мяне раззброілі. Раззброілі тады, калі патрэбна была зброя, калі мусіў змагацца не за нечыя справы, але за ўласную долю. Зразумеў, што кожны, хто валодае цывільнай зброяй, можа захапіць мяне ў палон, зняважыць. Вчора ўпершыню ў жыцці я ўчыніў крадзеж. Позна ўночы, пасля доўгага бадзяння па вуліцах зайшоў у двор нейкага дому. Тыльным уваходам пракраўся ў камяніцу і пачаў здымацца сходамі. Апынуўся на гарышчы, там было цёмна. Навобмацак адшукаў купу лахманоў і лёг на іх спаць. Было тут лепей спаць, чым на вакзале. Прачнуўся рана, калаціўся ад холаду. Праз бруднае акенца ў даху тачыліся скупыя промні святла. Убачыў збітыя з дошак пярэгарадкі, а ў іх некалькі замкнёных дверцаў. Заўважыў, што в адным адсеку сушыцца бялізна. Падумаў, што змагу знайсці там нешта для сябе, бо без бялізны было вельмі нязручна. Адзежа ажно да болю намульвала мне скуру. Дзверы былі замкнёныя на спружыненую калодку. Я лёгка сарваў яе і адчыніў дзверы.
На матузах віселі некалькі абрусаў, 2 блакітныя капы на ложак, наўлечкі. Мужчынскай бялізны наогул не знайшоў. Зато было трохі жаночай. Пасля ваганняў я зняў са шнура кашулю і маінткі з доўгімі калашынамі. Распрануўся і нацягнуў яшчэ вільготную бялізну. Потым хапатліва пакінуў гарышча. Калі ішоў сходамі долу, сэрца неспакойна тыкала ў маіх грудзях. Гэта было вельмі прыкрае пачуццё. Прыгадаўся мне той злодзей, якога схапілі на Лаўкіцкім пляцы. Адлягло ад душы толькі, калі апынуўся на вуліцы. Вечар, дзіхацістае святло, блішчаць барвы вітрынаў крам, так страшэнна, нясцерпна мучыць голад. Які ж я быў дурань, чаму не забраў з гарышча засталай бялізны? Мог бы ранкам прадаць яе на базары, мог атрымаць шмат грошай і купіць ежы. А цяпер нічога. Цікавіла мяне, як караюць за кішэнны крадзеж. Потым з'явілася думка, чаму я не магу красці? А калі пападуся? Што ж, адсяжу, прынамсі ў вязніцы не буду галадаваць, бо свабоду, якую маю, гэта ўласна вырак смерці. Пачаў больш уважліва назіраць за мінакамі. Рабіў гэта не з безмэтавым зацікаўленнем раздзявакі, але з увагаю даследчыка. Намагаўся зразумець тэхніку крадзяжа з кішэні. Розум працаваў несупынна, настойліва. Праз пэўны час зрабіў некалькі простых высноў. Найчажэй скрасці з унутранай кішэні, найлягчэй са знешняй. Цяжэй скрасці ў чалавека, які ідзе, чым у таго, які стаіць на месцы. Цяжэй абкрасці мужчыну, чым жанчыну, бо жанчыны звяртаюць больш увагі на наваколле і не хаваюць грошы гэтак глыбока, як мужчыны. Але галоўнае даведацца, дзе тыя грошы схаваныя. Найлягчэй зрабіць гэта там, дзе людзі плацяць, у крамах, пры газетных шапіках, на пошце, падчас разліку з рамізнікам. У выніку распрацаваў такі план. Трэба знайсці чалавека, які нядбала схавае грошы, адсочваць яго, выбраць адпаведны момант і выцягнуць грошы. Пасля доўгага назірання зрабіў іншыя высновы. Ёсць людзі, якіх я назваў раздзявакамі. Лёгка іх вызначыць. Нядбала зашпільваюць вопратку, нешта з іх рук валіцца, чапляюць падчас хады мінакоў. Пераважна такія людзі бываюць заможнымі. Іх лёгка адсачыць, даведацца, дзе яны хаваюць грошы, і потым пакрасці. Урэшце, я стварыў для сябе такую тэорыю. Сустракаю штодня каля 5000 чалавек. З іх найменш 100 з катэгорыі раздзявакі. Сярод іх знайду 10, за якімі мог бы сачыць. З тых 10 хіба здолею абакрасці аднаго. А калі мне не пашчасціць у адзін дзень, дык пашчасціць на другі ці трэці. Так, гэта адзіны шлях, які мне застаўся ў змаганні за сваё жыццё. Калі дайшоў да такой высновы, зрабілася мне лягчэй і весялей. Вышэй зняў галаву, смялей пазіраў у вочы людзям. Я таксама вазьму ўдзел у змаганні, што адбываецца вакол мяне. Не дамся загінуць. Ужо ж зрабіўся злодзеем, калі скраў бялізну з гарышча. Цяпер не праміну скарыстацца любою акалічнасцю, ды нават сам буду яе шукаць. Гэткія думкі ніколі б не прыйшлі да маёй галавы раней. Скрасці – гэта ж ганьба, сорам. Але цяпер лічу, што найвялікшы сорам – гэта нэндза. Людзі ж пагарджаюць бедняком, а найбольшым прыніжэннем ёсць галадаванне сярод сытых людзей. Апошнія прыдумалі маральную лухту пра крыштальнае сумленне дзеля сваёй выгады і бяспекі. Генералы цывільных батальёнаў і іх ад'ютанты. Для мяне яны памерлі. Я ўбачыў вялікую вітрыну ювелірнай крамы. Ёсць у ёй вясёлкі, зоркі і сонца. Зіхацець золата, блішчуць каштоўныя камяні, пераліваюцца колеры. Але пры гэтай вітрыне няма бедных. Іх вабяць вітрыны з ежаю. А тутака стаяць вытанчана апранутыя мужчыны і шамацяць ядвабам жанчыны. Вачыма ядуць каштоўнасці, жаруць іх. Чаму не паб'юць тыя шыбы, не захопяць тыя скарбы? Можа, таму, што прыстойныя? Не. Таму, што належаць да групы людзей, якая забараняе красці бедакам. Ну, і зразумела, таму, што гэта ім не аплаціцца. Лягчэй заробяць на біржавых аперацыях, не працуючы, паэксплуатуюць служку, не дадуць на піва галоднаму, як тады мне, на вакзале. Але не выступяць супраць багатага. Чалавек у няшчасці лепш пазнае жыццё за адзін дзень, чым шчаслівы на працягу шмат гадоў.
Але праўда, што некае дробнае на выгляд здарэнне альбо перажыванне могуць радыкальна змяніць стаўленне чалавека да мноства праблем. Гэта можа стацца за адзін дзень, тыдзень, нават за адно імгненне. Гэтак адбылося са мною на працягу апошніх дзён. Зразумеў, што наўкол мяне адбываецца няспынная барацьба за дабрабыт і што гэта рухавік чалавечай дзейнасці. Зразумеў, што галоўнай вартасцю чалавека ў вачах сусвету ёсць вартасць яго маёмасці. Прыгожы чалавек мае цудоўны дар прыроды, здаровы чалавек, шчаслівы, мудры чалавек, святло ў цемры нашага жыцця, дужы чалавек выклікае захапленне, добры чалавек, аздоба нашага біялагічнага віду. Але чалавек брыдкі, хворы, злы, слабы, неразумны ды хітры, але багаты і гаспадар. Ён купіць прыгожага чалавека для агідных оргій. Дужы чалавек губляе здароўе, працуючы на яго. Мудры чалавек здурнее, выхваляючы яго. Добры будзе яго абаронцам. А мяне, які бараніў яго багацці, выкінулі на брук, калі я выканаў сваё заданне. Там, на магіле невядомага жаўнера, гарыць агонь. Там ускладаюць багатыя і прыгожыя вянкі. А я, жывы жаўнер, вымушаны здыхаць з голаду, піць горыч, жыць з роспачы. Во! Багатаму чалавеку лепей заплаціць за пабудову помніка невядомаму жаўнеру, чым заняцца лёсам жаўнераў, якія засталіся жывымі. Я крочу вуліцай. Не гэтак бязмэтна, як раней, іду уважліва цікуючы шпацыруючых, спыніўся пры газетным шапіку, падышоў да яго адзін мужчына, якога я залічыў да катэгорыі раззявак. Купіў газету і паклаў яе ў кішэню восеньскага паліто. Потым выняў з бакавой кішэні піджака кашалёк, даў банкноту прадаўцу, а атрыманую рэшту паклаў у кішэню нагавіц. Гаманец схаваў ва ўнутраную кішэню піджака. Шкада, што не ў паліто. Ён адышоў, матляючы крысамі незашпіленага восеньскага паліто. Я падаўся за ім. Было позна. Мінакоў мала. Гэта ускладняла маё заданне, бо каб выцягнуць яго гаманец з пінжака, трэба было ўсунуць руку глыбока пад крысо паліто. Толькі адзін раз надарылася мне добрая магчымасць каля кіно, з якога выходзілі гледачы. Калі той мужик апынуўся ў натоўпе, я хутка абмінуў яго і пайшоў насустрач. Потым, прыціскаючыся да яго ў тлуме, узняў крысо яго паліто, схапіў двумя пальцамі край гаманца, але не здолеў выцягнуць. Нехта мяне адштурхнуў. Жалем я пазіраў на адыход уладальніка гаманца. Ён знёс з сабою надзею прагнаць голад. Я пачаў спакойна і крытычна разбіраць сваю спробу. Прыйшоў да высновы, што моцна памыліўся. Трэба было, праходзячы побач, пачаць папраўляць левай рукою шапку ці каўнер. Гэта засланіла б рух маёй правай рукі, і тады, прыціскаючыся да яго, змог бы лёгка выцягнуць гаманец. Так, гэта найбольш істотнае, паказным рухам, які прыцягвае ўвагу да сябе, засланіць сапраўдны рух. Не шкадаваў бы пра сваю ўдачу, калі б не голад. Няспыннае пакутлівае пачуццё, балючае, дакучлівае ссанне. Мой арганізм няўстанна прыпамінае, што мне не стае сродкаў на нармальнае выкананне неабходных жыццёвых функцый. З ненавісцю я пазіраў на велічэзныя камяніцы, каля якіх праходзіў. Ці ж не здолею нічога з вас вырваць? Вы навучылі мяне, што нельга атрымаць ад вас ніякай дапамогі, нават агню да папяросы. Цяпер я добра вас ведаю. З вуснаў зрываюцца праклёны, у душы абуджаецца звер. І хто вінен, што ў душы добрага бесхітраснага юнака пачынае распаляцца нянавісць да людзей, за якіх нядаўна ваяваў і быў гатовы аддаць сваё жыццё? Я абудзіўся здранцвелы, трасучыся ад холаду, вылез з купы пілавання, у якую закапаўся на ноч у недабудаваным доме, куды учора ўночы ўлез праз вакенца над дзвярыма. Толькі цяпер зразумеў, як моцна аслабеў. Ледзьве мог узняцца з месца. Захістаўся. Зайшоў у кухню. На шырокай новай пліце убачыў асмалены гаршчок. Зазірнуў у яго, усярэдзіне была нейкая шэрая ліпкая маса.
Панюхаю яе. Яна прытхла смярдзела. Усунуў у сярэдзіну палец і аблізаў яе. Смак цеста і нечага прытхлага пачаў паволі есці зімную слізкую цягучую бурду. Можа, гэтым клеяць шпалеры? Праз пэўны час адчуў, што страўнік поўны, але мне было шкада пакідаць у гаршку рэшту. Невядома, калі здабуду зноў нешта паесці. А ў гэтым, напэўна, ёсць мука. Трохі мяне падсілкуе. З'еў усё. Хутка адчуў моцны боль страўніка, а потым пачаў ванітаваць. Трывала гэта вельмі доўга і пакутліва. У мяне на целе выступіў ліпучы халодны пот. Я страціў рэшту сілаў, але мусіў адсюль знікнуць, бо хутка маглі прыйсці работнікі. Узмяўся і прыпомніў сабе, што ў адным з пакояў на падлозе ляжаць шпалеры. Пайшоў туды, узяў колькі рулёнаў, звязаў усё разам шнурком і вярнуўся да кухні. Адчыніў вакно і вылез на падворак. Пайшоў на Лукісцкі пляц. Раней, калі прадаваў бялізну, заўважыў там кіёск, у якім было мноства рознай драбязы. Была надзея, што пашчасціць мне прадаць шпалеры. Гандляр, якому прапаноўваў купіць шпалеры, дапытліва мяне агледзеў. Потым раскруціў адну рульку, паківаў галавою, зірнуў на мяне і сказаў: «Гэта тавар крадзены. Мінулай ночы злодзеі ўлезлі ў маю буду і скралі гэтыя шпалеры». «Як гэта? Гэта мана», – заперечыў я. «Што за мана? Якая мана?» «Ах ты, смецяр, шылындра. Хочаш у паліцыю? Зараз паклічу паліцыю», – узняў голас гандляр. Пачалі надыходзіць цікаўныя. Я адышоў ад буды і схаваўся ў тлуме. Паволі валачыўся далей. Праціскаўся між вазамі. У нейкім месцы заўважыў на зямлі вузкую палоску зярнятаў. Гэта быў ячмень, рассыпаны з падранага меха. Я пачаў хапатліва збіраць зерне. Клаў яго ў кішэні, потым пайшоў на рэчку, высыпаў ячмень у фуражку, доўга выдзьмухаў пыл. Нарэшце пачаў есці цвёрды ячмень. Зубы ў мяне былі моцныя і здаровыя, таму крышыў імі зерне. Балелі мне сківіцы, але з'еў усё. Сцягнуў з ног цяжкія вайсковыя боты, паклаў на іх фуражку і змясціў галаву на гэтую падушку. На сонца мне было цёпла, і неўзабаве я спаў, як пшаніцу прадаўшы. Калі ж абудзіўся праз колькі гадзінаў, пачуваўся лепш. Напіўся вады з ракі і пайшоў у цэнтр гораду. Таго ж дня увечары я здзейсніў крадзеж. З крамы Альшванга на вуліцы Вялікай выйшла немаладая, добра ўбраная жанчына. Я залічыў яе адразу да раззявак. Несла ў руках некалькі пакуначкаў. Выходзячы з крамы, яна схавала партманетку ў вялікую жаночую торбу. Зачыніла замок і хісткім крокам пайшла ў напрамку вуліцы Міцкевіча. Жаночую торбу яна трымала так, што была яна спераду, на вышыні яе жывата. Я зразумеў, што гэта палегчыць маё заданне. Лягчэй дамкнуць торбу, якая знаходзіцца высока і нерухома, чым звісае з рукі. На ходніку было шмат мінакоў. Апярэдзіў нагружаную пакункамі кабету і, стаючы ў дзвярах некай крамы, назіраў за ёю, чакаючы, каб яна падышла да большай групы людзей. Тады спешна рушыў насустрач ёй. Мы спаткаліся, праходзячы паміж некалькімі іншымі асобамі. Цягнулася гэта некалькі секундаў, падчас якіх я здолеў адчыніць торбу. Зрабіў гэта з пэўнымі высілкамі. Гаманец выцягнуць не ўдалося. Меў час, каб толькі на імгненне ўсунуць руку ў торбачку. Адчуў пад пальцамі хустачку для носа і яшчэ нейкую дробязь. Перайшоў вуліцу і на другім баку хутка рушыў наперад. Потым вярнуўся на супрацьлеглы бок і накіраваўся ўжо павольна насустрач гэтай пані. Здаля ўбачыў, што ў яе адкрытая торбачка. Абы не заўважыла гэтага. Трэба дзейнічаць хутка. Адчуў, як палаюць мае шчочкі. Пакінула мяне непаваротлівасць. Не адчуваў голаду. У галаве меў толькі адну думку. Трэба як хутчэй забраць яе торбачкі партманет. Кабета затрымалася насупраць вітрыны крамы. Я падышоў да яе, спыніўся побач і стаў даваць, што з зацікаўленнем аглядаю рэчы, якія знаходзяцца за шыбаю.
У адбіцці акна выразна бачыў нашы постаці і адчыненую торбачку. Заўважыў ёй з правага боку бліск никеляванага замку партманету. У гэты момант з'явіўся вялікі тлум мінакоў. Кабета азірнулася, бо нехта яе зачапіў. Я ўзняў правую руку ўгору і даткнуўся далонню каўнера маёй блюзы. У сапраўднасці ж засланіў сваю левую руку, ніз тулава і торбу. Праціскаючыся паміж вітрынай ды кабетаю, штурхаючы яе пакункі, засунуў левую руку ў торбу, выняў партманет і пайшоў далей. Неўзабаве затрымаўся і агледзеў вуліцу. Усё было добра. Пані спынілася каля вітрыны наступнай крамы, толькі цяпер адчуў хваляванне і радасць. Я хапатліва ўвайшоў у вялікую камяніцу, там было светла. Стаючы на сходах, адчыніў партманет, было ў ім трохі драбязы і 2700 марак у банкнотах. У другой кішэньцы партманету знайшоў малы абразок маці божскай аўстрабрамскай, а ў вонкавай кішэньцы, замкнёнай на кнопку, 3 прэзерватывы. Грошы схаваў у кішэню нагавіц, абразок паклаў у кішэню гімнасцёркі, можа, прынясе мне шчасце. А партманет і прэзерватывы выкінуў у цёмным куце за дзвярыма. Потым выйшаў на вуліцу. Мае грудзі распірала радасць. Я быў уратаваны. Мог купіць за гэтыя грошы шмат ежы. Увайшоў у кавярню і сеў за столікам. Замовіў гарбату, булачку, масла і чвэрць фунту шынкі. Першы раз за некалькі тыдняў я піў гарачую салодкую вадкасць. Прагна каўтаў смачную ежу. Калі пад'еў, у нейкі момант мой позірк спыніўся на шэрагу пузатых, поўных малака шклянак. Доўгі час дакучаў мяне нейкі ўспамін, які не мог прабіцца на паверхню памяці. Пачаў прагортваць у думках дні маіх бяздомных тулянняў у гэтым горадзе. Праз дзяўчыну з браткамі, букетикам яе кветак натрапіў у думках на таго чорнага склепу. І жанкі ў ім, прастытуткі, якая дала мне малака. Можа, гэта была яе адзіная ежа. Купіў бутэльку малака і 2 булкі, потым хапатліва выйшаў з кавярні. Падаўся ў напрамку вострай брамы. Знайшоў цёмны брудны завулак і тую браму. Падсвечваючы запалкамі, адшукаў уваход у сутарэнне. Пачаў сходзіць па слізкіх прыступках. Ці дома яна? Можа, гэта быў яе часовы прытулак? Быццам быў адказ на мае думкі, здолу пачуўся сухі, шарпаючы грудзі кашаль. Піхнуў нізкія, цяжкія дзверы і ўвайшоў у сутарэнне. «Хто там?» – пачуўся слабы, змучаны кашлем голас кабеты. «Я тутака некалі быў, прынёс вам паесці. Там ёсць яшчэ кавалак свечкі». Яна ізноў пачала бухікаць. Бліснуў агеньчык запалкі, і зноў я пабачыў цёмныя вільготныя муры. Запаліў свечку, у куце сутарэння бялела пляма твару, а ў ёй чорныя западзіны вачаніц. «Чаму не ўстаяце?» «Здыхаю. Канец ужо. А ты тут быў?» Кабета села, палічыла мяне за свайго даўнейшага госця. «Вы аддалі мне малако. Нядаўна. Памятаеце?» «А, гэта той хлопец з браткамі». На яе вуснах з'явілася усмешка, але яе знёс новы выбух кашлю. «Ох, халера! Мартуе мяне. Але сёння трохі лепш. Вы хворая, цяжка хворая. Гэта відаць. Можа, каму паведаміць? Не хвалюйся. Няхай іх чума надушыць. Мне лепш. Можа, заўтра ўстану. А ты добры хлопец, не забыўся. Можа, падфарціла?» Укленчыў пры ёй і паклаў на пасцелю булку ў паперы і бутэльку малака. Яна глянула на мяне, і раптам яе нэндзны шэры твар разляпіла вельмі лагодная усмешка. Не прафесійная, залётная грымаса прастытуткі, але усмешка сарамлівай, удзячнай кабеты. Вось якая я. Дажылася, псе-кароў. Што зробіш? Ешце. Але яна паўтарала, што зробіш, што зробіш, што зробіш. Пахіляла галаву ўправа, ўлева і ўвесь час казала, што зробіш. «Ешце!» – прамовіў я ізноў. Неспадзявана сціснула маю далонь халоднымі касцістымі пальцамі і сказала, молячы амаль шэптам: «Ведаеш, даражэнькі мой, калі б я хаця трошачкі гарэлкі,
Змерзла я, вой, змерзла. Купі даражэнькім, калі маеш грошы. Купі. Гэтае слово даражэнькім скаланула мяне. Я хапатліва ўзняўся. Але вярніся, вярнуся, запэўніваў яе. Калі ўздымаўся па сходах уверх, пачуў, што мне на вочы нагортваюцца слёзы. Упершыню з часоў дзяцінства. Даткнуўся да твару далонню, на якой яшчэ адчуваў халодны поціск касцістых пальцаў кабеты. Купіў паўбутэлькі гарэлкі, хапатліва вярнуўся ў сутарэнне, зноў пачуў кашель, а потым слабы голас. Думала, што не прыйдзеш. Добры ты хлопец. Узяла дрыготкімі рукамі бутэльку, адкарткуй, цяжка ўзняцца, гняце мяне. Вось якая я. Калі зноў падаў ёй пляшку, з якой ударам даланіў спод выбіў корак, сказала: «Пі першы, бо я хворая». Гарэлка агнём разлілася мне па целе. Потым піла кабета. Піла і кашляла. Рабіла перапынкі, пасля сказала: «Маеш дзе спаць?» «Не, не маю». «Ах ты, бедны, спі ў мяне». Я трошкі гідзіўся. Я, бядняк, гідзіўся яшчэ большай бяднячкі, непараўнальна больш нешчаслівай за мяне. Я баяўся, каб таго не адчула. Зрэшты, ці можна мне гідзіцца яе? Да таго ж, гэта адзінае прыязнае сэрца ўва ўсім горадзе, адзіны прыяцель, які ў найбольш цяжкай хвіліне выратаваў мяне. «Добра», — сказаў я. Кабета павесялела, пачала прыводзіць у парадак дрэнную, няхайную подсцілку, робячы мне месца. «Ляжы спакойна», — сказала яна мне. «Мне добра». Нешта казала мне нескладна. Яе кашель супакоіўся, але тэмпература, мабыць, узрасла. «Не спіш?» — спытала мяне некалькі разоў, калі я маўчаў. «Не, не», — адказваў я. Згасіў свечку, было цёпла. Побач шаптала нешта п'яная прастытутка. Мне перад вачыма плылі дзіўныя вобразы. Часам агортвала мяне добрае спагаднае пачуццё. Маю прыяцеля. Пацалаваў бы яе, але гэты бруд і сорам, можа, што сабе падумае. Я абудзіўся ўночы. Адразу адчуў, што сталася нешта незвыклае. Але што? На маіх грудях ляжала рука кабеты. Замінала мне. Я хацеў яе зняць. Яна была здранцвелая і халодная. Даткнуўся далонню да яе твару. Не дыхала. Каля мяне ляжаў труп. Яна памерла ўночы, не ведаю калі. Спехам усхапіўся на ногі, запаліў свечку і наблізіў яе да твару кабеты. Бачыў расплюшчаныя вочы і замерлую смешку. Ці смяялася яна са свайго дурнога лёсу? Ці цешылася, што адышла з гэтага кепскага свету, дзе так шмат скарбаў, ды так мала дабрыні і праўды? Магчыма, была радая, што прытуліла бедака, бездомнага валацугу. Чаму я так не заснуў? Было б усё годзе. Тады да галавы прыйшла новая горкая думка. Нават смяротна хворая не пайшла да людзей. Хацела самотна сканаць у чорным вільготным сутарэнні. Правільна зрабіла. Яна добра ведала жыццё. Заплюшчыў ёй павекі. Гэта дзіўная усмешка. Добра было за яе прачытаць пацеры. Напэўна, хрысціянка. Памерла без споведзі і даравання грахоў. Што з таго? Хіба няма такога Бога, які б не выбачаў ёй усіх грахоў? Цярпела страшэнныя пакуты. Можа, тамака перад Богам. Яна магла быць не грэшніцай, але абвінаваўцай. Аднак захацелася прамовіць за яе пацеры. За сябе маліцца я адвык. Ды пераканаўся, што не ведаю добра ніводнай малітвы. Калі напружваў памяць, у галаву прыйшлі словы. Па камандзе зважай. Жаўнер прымае асноўную стойку. У асноўнай стойцы. Але пазней прыпомніў сабе ойча наш. Прамовіў яго да канца. Недзе памыліўся. Здзівіўся, чаму ёсць хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, а нямашака нічога пра страху над галавою. Гэта ж вельмі важна для чалавека. Мне прыйшло да галавы, што маю абразок маці боскай, астрабрамскай. Паклаў яго на грудзі памерлай. Згасіў свечку і паціху выйшаў з сутарэння. Мне здавалася, што зараз пачую знізу кашель. Падумаў, што трэба паведаміць пра яе смерць уладам,
Але прыпомніў сабе яе сполах, калі учора захацеў паведаміць пра яе хваробу некаму. Не, супакойся. Нікому пра цябе не скажу. Чаму павінна ты пакутаваць яшчэ і па смерці? Досыць мела таго і пры жыцці.